Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз шматлікія аккаунты Еўрарадыё: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube і у Твиттары. Рыхтуючыся да выбарчай кампаніі 2020 года, Мікола Статкевич заявіў, што у яго ёсць план, які дакладна паламае сцэнар уладаў. Ну вось, на этапе рэгістрацыі аказалася так, что каранавірус і Цэнтрвыбаркам збілі на ўзлёце спадара Мікола Статкевича і яго кандыдатаў пратэста. Спадар Мікола Статкевич сурова на мяне глядзіць, зараз будзе абвяргаць. Вось для того, каб абвергнуў мае гэтыя словы і расказаў пра свае далейшыя планы на гэтую выбарчую кампанію, мы і запрасілі спадара Мікола Статкевича до нас у студыю. Добрый день, спадар Мікола. Добрый день. У чым я памыліўся ад самага пачатку? Не Ну, збілі на ўзлёце? Пачнем з самага пачатку. Уже відавочна, і Лукашенко гэта прадэманстраваў, потому что тут на Ермошыну валіць не трэба, яна толькі выканаўца, што ён баіцца толькі пратэста. Ён баіцца толькі шмат людзей, якія збіраюцца на вуліцу. Ну, безумоўна, всяких змоў, замахаў там, але я кажу пра мірныя сцэнары. Так вот, з мірных сцэнарыяў ён баіцца толькі пратэста. І мы скарыстаем ягоны выбарчы балаганчык для гэтага пратэсту, як і планавалі. Безумоўна, Лукашенко намагаецца не пусціць у свой выбарчы балаганчык тых, хто гатовы яго ламаць сцэнар, хто гатовы скарыстоўваць гэты балаганчык для арганізацыі легальных акцыяў пратэста. На жаль, так атрымалася, што адразу ўсё стала зразумела, што нашыя все спадзяванні на нейкіх іншых цудоўных кандыдатаў, цудоўных новых палітыкаў або не спраўдзіліся, ну або таксама, кажуць, некаторых збілі на взлёце. Таму што калі Лукашенко некага дапускае ў свой выбарчы балаганчык, это значит, что гэты чалавек готов, ну, літаральна быць там клоунам. Свядома ці несвядома. Ёсць свядомыя клоуны. А ёсць людзі, якія думаюць: вот я сейчас разогреюсь, рейтинг свой подниму, вот, ну, конечно, постараюсь ничем не рисковать, а потом, когда вот прекрасное будущее случится, власть поменяется, я тут первый самый рейтинг в очереди за властью. И вот калі из-за таких людей ничего и не меняется. Але не гэтыя людзі зараз будуць вызначаць. Мы падалі, як я і абяцал, хаця нам перашкаджалі, сажалі людзей, 30 кандыдатаў пратэста. 29 нахабна, без всяких законных абгрунтаванняў адмовілі. У нас ёсць адзін, нам дастаткова. І акрамя таго, ведаеце, калі ўжо ідзе эта гульня, нібыта там у выбары, балаганчык жа павінен быць падобным, то запускаюць шмат-шмат кандыдатаў, якія ўжо, ну, кажуць, мухі не пакрыўдзяць з улады, маецца з уладнай мухі. Але там таксама кучу магчымасцяў. Ну, з іншай нагоды крыху спяваў Булат Акуджава: «Пуля дырочку найдет». Мы пачынаем легальны першы мітынг, пікет по сбору подписаў за зарыхтаванага кандыдата Владимира Непомнящего у Мінску 24 мая ў 12:00 каля ўвахода на Камароўскі рынок з боку вуліцы Харужай. Прыходзьце, все легальна, мы абмяркуем з вами, як гэтыя выбары праводзяцца, что это за выборы, что робіць Лукашенко з блогерамі, з людзьмі, якія прыходзяць да іх з кандыдатамі пратэста. Мы пра ўсё шчыра пагаворым. Цяпер уже можна не баяцца. Мы рэалізуем свой сцэнар. Спадар Мікола, давайте ўсё ж таки ад самага пачатку пра гэтых 30 кандыдатаў пратэста. Яно гучала, конечно, вельмі прыгожа, 30 кандыдатаў пратэсту, але тым не менш вот 500 чалавек у вас было тых, якія пагадзіліся, ну, ці запісаліся там, ці былі запісаныя ў ініцыятыўную групу. Ці ўсё ж таки не варта было зменшыць колькасць? Хай бы лічба гучала не так прыгожа, але каб гэтыя 500 чалавек ініцыятыўнай групы былі размеркаваныя там на 5, на 7 нейкіх кандыдатаў, і іх ужо дакладна, каб былі ўсё спісы, усе правераныя дасканала, каб 7 чалавек было хаця б зарэгістравана. Зміцер, вы неяк як не ў нашай краіне жывеце. Вы выязджалі куда-нибудь ці не? У нас падавалі дакладныя спісы по 170 і вывераныя. Але ну што рабіць, калі выходзіць гэтая спадарня і кажа: «Вот у вас там неправильно». Кажа: «Дык правильно». Не, неправильно, а доказы дасце? Не, не дамо. Ведаеце, што мы зрабілі? Мы ж недарэмна іх пачалі порцыямі запускаць. Мы паглядзелі, мы зубамі выдзіралі гэтыя недахопы, выдралі, унеслі змены, павыкідвалі. Там ж большасць падаўляючая, просто лухта. Там чалавеку пішуць несапраўдны пашпарт, мы уже кажам: скан прыйшлі, все сапраўдна. Люди скардзяцца, кажа: я ж подтвердил, что уваходжу во все группы. Пишут: не. Внесли змены, укоротили группы, усё роўна. Падае нават, даруйце, да што да чаго. Моя жонка падае групу, вот, все нормально, вот электронные копии засталіся. Ермошина: у вас там ха-ха-ха, там звестак не хапае. Покажите, а не покажу. Вось, это дарэчы, уже, да. это уже просто сведчанне, кажуць, плеванне на всякую нават бачнасць закона. Чаму? Таму что боятся. Я не кажу про свою группу, 2900 человек. Лукашенко недарэмна повесил мне год судимости, тому что ён адзін і зараз беларускі палітык, якога ён реально боится. Чаму боится? Я приведу прыклад. Вот на всякий, зараз модныя всюду апытанні на социальных сетках, телеграм-каналах, там, дзе я удзельнічаю. І я их сам ніколі не праводжу, бо калі чалавек сам себе праводзіць, он безумоўна там, блин, герой. І я усюды далёка наперадзе. На адным телеграм-канале правялі былі апытання, кажуць, мне 45%. Зараз правялі другое пытанне, мяне не ўключылі, але взяли, включили одного дзіўнага кандыдата с нетутэйшым імем і нават не тутэйшым канчаткам прозвішча, але падобным на маё. Завецца, зараз вспомню, кандыдот Статкевича. Вот этот кандидат и канчатак Статкевича, ён набрал больше, чем Лукашенко. Уяўляеце? Безумоўна, Лукашенко ведае рэальную карціну. Таму он зараз будзе, скажем так, не пускаць нас свой балаганчык, але мы туды уже ворвемся. Уже ёсць каму, праз каго. І другое, будзе акцэнтаваць увагу на кандыдатах, якія, не кажу, свядома, несвядома, але клоуны. Яны будуць такія важныя, магчыма, багатыя, тэхналагічныя, але яны будуць вас зваць галасаваць за іх. Все. Ермошина справится со своей командой. І потым яны скажуць: ай-яй, это же были фальсификации. Але я набрал не 5, а 25. Але я тут лидер и самый популярный. И задача этих усіх кандидатов, я сто разов повторяю, их две задачи. Першая, не паклікаць людей на площу. Другое, признать перамогу Лукашенко в любой форме. Там, у меня 5, 25. Не падманвайцеся. Мы даем вам магчымасць. Мне казалі: а навошта там ты 30, давай тихо, некалькі, нікога там не падманем, службу працуюць. Але калі 30, кажу, а хоць адзін ды прорвецца, так і атрымалася. Адзін ёсць. Нам дастаткова, пасведчанне ёсць, людзі з пасведчаннямі паставяць пікеты па збору подпісаў. Все, як мы рабілі мінулай восенню, толькі там не цікавыя выбары былі, а зараз яны вырашальныя. Так што прыходзьце, абмяркуем усё. Пачнем з Мінска. Гэтаму будуць папярэднічаць некалькі інфармацыйных пікетаў каля Камароўкі. Мы іх паставім зараз некалькі дзён, каб паказаць вам, куды прыходзіць, што як. А потым па ўсёй краіне. Мы пачынаем. Лукашенко, рыхтуйся. Мы за табой все роўна прыйдзем, як бы ты тут не круціўся. Ну, калі я казаў, хай не 30, а там 5-7, я не меў на увазе, что ціхенька, тому что чакаць ад Статкевича, что там ці 30, ці 5 і ён будзе ціхенька, гэта не варта, ведаючы вас. Я до таго, что ўсё ж таки былі б такія больш, ну, я не ведаю, правераныя. Ці вы зараз кажаце, абвяргаеце ўсе доказы, нібыта доказы Цэнтр выбаркама, что там где-то кто-то не подпісаўся ці забыў, что подпісаўся, что подписывался за Мы Статкевича. ходим по колу. Я еще раз скажу, мы подали вот чисто партийцев 170 человек. Там доходило до того, что уже боятся ему звонить с виконкама, звонить мамцы. Мамка спрабуе на сыночка. А он кажа: не, блин, я не то самое, не адмоўлюсь от своих слов. И тут просто тупо глядзяць у вочы, паглядзіце на других кандидатов. Там же полно недахопаў. Вот. Але на якой подставе Ермошина это проверяе? У нас вот закон подписов кандидатов, 100 тысяч подписов, там проверяется там 15%. Калі з іх там 30% памылковых, яшчэ там это сам колькі-то 20%, там процедура есть. А тут колькі? Что у нас? А хотя под этих 500 ихних там, что они нібыта налічылі, 30 откинуть от 500, 550, 520 это засталося, это ж больше за 100 минимум. Не будем казаць про это уже, ну, відавочная рэч. Просто гледзячы там у вочы этих людзей, сумлення нема. Ермошина сабе на крымінал уже зарабіла. Потому что тое, что она ранее рабіла, ей цяжка было притянуть. Она говорит: «Да я же женщина какая, я тут просто калькулятором все работала, я с областей данные собирала, озвучивала. Ну, по телевизору любила поговорить, и все». А сейчас, зараз яна напрацавала на крымінал, деться нема куды. И яны будуць тупо плевать на все. Паглядзіце, что они зрабілі потым. Кандидаты захотели пройти все процедуры. Мы ведаем, что у нас нема суда, что есть дзіўная інстытуцыя, дзе людзі ў жаночых спадніцах на плечах робяць выгляд, што яны сапраўдныя суддзі. Але пайшлі туды, скаргі іхнія напісалі, это ўсё прыклалі, заяву людзей, відэаролікі на канале «Народная грамада», куча відэаролікаў. Людзі, якіх запісалі то, што яны не прызнав, што яны адмовіліся, на весь свет заяўляюць: «Мне тэлефанавалі, палохаліся, але я пацвердзіла, бо пацвердзіла». Все, якаюць, по боку. Пошли с этими доказами в суд, и что там зрабілі? Приехали люди в цивильном, ворвались в Верховный суд, у залу паседжання. Верховный суд праз дорогу от этого палаца судовного в китайском стиле, там, ці казахским, где Лукашенко сидит. Заломали, повезли, украли. До позднего вечера не признавались, где. Мы там уже наладили контроль за этим Раусом, вылечили, где они, куда их завезли, сачылі за ими, как ведацца. Что это адбываецца? Тое, чего мы хотели. Лукашенко показывает всему свету и белорусам, что выборов нема, что есть балаганчик, спадзяванняў на іх нема. І гэта першы крок далей, перадумова для таго, каб зрабіць другі крок, выйсці да нас. Я яшчэ раз паўтараю: 24 мая ў 12:00 у нядзелю каля Камароўскага рынка легальны пікет, мітынг по збору подпісаў за зарыхтаванага кандыдата пратэста. Спадар Мікола, каб закрыць гэтую тэму рэгістрацыі, нерэгістрацыі, апошняе пытанне удакладнення. Ўсё ж таки сітуацыя с ініцыятыўнай групай, з подпісам вашай жонкі, там сапраўды вот пэўную колькасць Я не про ўнесла гэта ўжо сказал. Яна попросила Ермошину ей показать. Не покажу, поверьте. Ну, поглядели в компьютеры, там все нормально. Кажу, вот тут, даруйте, какая, плюю в глаза, там божья роса. Про что вы? Няўжо мы з вами тут будзе абмяркоўваць словы халуёў, якім, якая, ну, сумленнем уже не пахне? Ім схлусіць, что нам з вами вздыхнуть. Это як дежурный подполковник у міліцыі ў цэнтральным раусе учора сядзіць, прозвішча яго там, мабыць, мясцова ведаюць. Скажу: «У вас гэтыя людзі?» «Нет, у нас их нету с такими фамилиями. Я уже заяву на пропажу написал». Кажу: «Так яны позвонили отсюль, от вас, что у вас нет у нас». Я кажу: «Подполковник, блин, ты офицером себе лічыш? У тебе замест твоего офицерского гонора задница, блин, нечия. И ты такі ж». Спадар Мікола, і да вас ўсё ж таки, вы ж ведалі, што у вас яшчэ пакуль не знятая судзімасць і на падставе гэтага не дапусцяць да рэгістрацыі. Вот ці быў сэнс ўсё ж таки падавацца? Я думаю, что был сэнс зрабіць гэта, каб беларусы убачылі, каго Лукашенко боится. Мы нават яшчэ, магчыма, в этот суд падамо, тому что там по Конституции у мяне няма абмежаванняў на удзел. Іх закон пярэчыць Конституцыі. Але это все безумоўна чым скончыцца. Але мы фіксуем гэтыя дадзеныя для беларусаў і для ўсяго свету і для будучых крымінальных справ. Вы, я уже сказал, павінны ведаць, хто тут реально змагаецца. Вот тыя кандыдаты пратэста: «Народная грамада», Беларускі нацыянальны кангрэс. Мы реально змагаемся за вас, каб вярнуць вам сапраўдныя выбары, бо без іх нас тут угробяць, заразяць, якаюць, і ўвагоняць у жабрацтва, эміграцыю. Мы робім усё магчымае, падтрымайце нас. 15 24 мая у 12:00 каля ўвахода ў Камароўскі рынок з боку вуліцы Харужы. Прыходзьце. Я читаю просто уже каменты, люди глядзяць, люди пишуць, нельга не звяртаць на іх Давайте. увагу. Ну, па-першае, Карэн Акопаў піша: «Адзіны чалавек, Мікола Статкевич, здольны выводзіць людзей на вуліцу і ўзначаліць плошчу». Тым не менш, вот ёсць два пытанні, якія я аб'яднаю у одно такое сдвоенное. Наш глядач у Ютубе Анатолий Таратушкин пытается, як ставіцеся да Святланы Ціхановскай, а Макс Кіселеўскі с ВК цікавіцца, ці будзе Мікалай Статкевич каардынаваць сілы з Чэрэчнем альбо правацэнтрыстамі. Наконт Светланы Тихановской: я знаёмы з Сергеем Тихановским, паважаю яго. Я думаю, что прычына того, что яго выпусцілі, у тым ліку сёння кажуць, это, мажліва, том, что мы уже заявили у вузкім коле, оно дайшло, я писала Светлане, это, мабыць, читается, что 24 мая першая тэма этого мітынга будзе вызваленне Сергея Тихановского, арыштаваных блогераў, кандыдатаў. Я думаю, яны спрабуюць тут, кажуць, скінуць пар. Вось. Светлану я не ведаю, але я ўпэўнены, што Сергей не мог памыліцца з выбарам. Кажуць, я зараз яму не магу датэлефанавацца. Я вельмі спадзяюся, што яго там не зламалі, але ўпэўнены амаль у гэтым, і ён будзе працягваць. Цяпер наконт каардынацыі дзеянняў з усімі. Я уже заяўляў пра гэта, скажу яшчэ раз. Вот зараз нагода паказаць, што вы за дэмакратыю і за свабоду. Будзе магчымасць скарыстацца гэтым планам кандыдатаў пратэста усім, хто захоча. Калі ласка, вакансіі кандыдатаў пратэста адкрыты, абмежаванняў няма. Зараз зарыхтаваны адзін, далучайцеся да этой стратэгіі, выходзьце з намі або асобна, стаўце гэтыя пікеты, мы дапаможам, мы гатовы каардынавацца. Такім чынам, ну вось гэта і адказ на тое ж яшчэ одно пытанне, ці збіраюцца яны аб'ядноўвацца з Кавальковай. Аб'ядноўвацца, як сказаў спадар Мікола, не збіраюцца, але каардынаваць дзеянні з кім Дарэчы, наконт спадарні Кавальковай, ну, не мала знаёмы, таму адмоўна бэкграунда за ёй мы не маем. Таму, калі ласка, гатовы размаўляць аб каардынацыі дзеянняў больш якая шчыльнай. Таму што у нас ёсць магчымасці, ёсць людзі для пратэстаў, ёсць, кажуць, напрацоўкі з мінулых парламенцкіх так званых выбараў. Мы гатовы працаваць з усімі, нават з тымі кандыдатамі, якія з усімі, якія зарэгістраваныя. Мы не адхіляем нікога. А тое, прыме хто ці не прыме эту прапанову, ну, будзе сведчыць пра тое, якую гульню он гуляе. Людзі ўсё ж таки вяртаюцца да ініцыятыўных груп. Алексей Вашкевич задае пытанне: Бабарыка змог за некалькі дзён сабраць ініцыятыўную групу больш за 8000 чалавек, ваши кандыдаты толькі 700, і то яны не здолелі пацвердзіць свой удзел. Вам не здаецца, что это провал класічнай апозіцыі? Ведаеце, вы сыходзіце з таго, што вы спасылаецеся на дадзеныя Ермошынай. Калі вы верыце Ермошынай, то пра што нам з вами размаўляць яшчэ? Кампанія Бабарыкі не такая раптоўная. Яна вельмі добра падрыхтавана і фінансавана. Я прывяду прыклад. Я ў сацыяльных сетках працую, і вот, напрыклад, мне там, ну, скажем, некалькі тыдняў таму пачалі прыходзіць запрашэнне уступіць у групу аднаго палітыка малавядомага. У яго група там 15 чалавек. Я адмаўляюсь і кожны дзень. І потым гляжу, у яго жа 3600 за некалькі тыдняў. Ведаеце, а это яшчэ невялікія грошы, у яго не вельмі шмат грошай. Это добра падрыхтаваная, спланаваная кампанія, якая рыхтавалася вельмі даўно. І яна тэхналагічна добра падрыхтаваная ў Фейсбук, у тым ліку з вывучэннем вашых сімпатыяў, да каго для людзей звярталіся персанальна, у тым ліку. Вот, персанальна утваралі такі хвалю лайкаў і каментаў патрэбных. Ну што ж, это плюс кандыдату, але мне цікава просто будзе паглядзець, як гэтым патэнцыялам фінансавым, тэхналагічным спадар Бабарыка распарадзіцца, куды ён яго. Калі в стандартны сцэнар, які вядзе да вядомых вынікаў, ну тады, свядома ці несвядома, это спойлер. Вось тут мяне абвінавачваюць, што я задаю вам толькі зручныя пытанні. Давайте незручна. Таму, Чё мне шкадаваць? Да, таму прапануюць сваё нібыта незручнае пытанне. Пытаю: спадар Статкевич, ці паважаеце вы кожнага беларуса? У суполках вашай падтрымкі гуляе думка: калі ты не гатовы выйсці са Статкевічам на пратэст, то ты быдла. І гэта пры тым, што ў Статкевіча дачка ў Германіі. Дзе пытанне? Ну, я не ведаю. Разумела. Я паважаю беларусаў. Вось. Я паважаю іх меркаванні, права іх выказваць свае меркаванні. Тым ліку я паважаю права сваіх паплечнікаў выказваць свае меркаванні. Я так не лічу, што все быдло, хто не выйшаў на пратэст. Людзі розныя. Цяпер, што тычыцца маей дачкі, якая не здолела вярнуцца з Германіі, таму што мяне пасадзілі на 6 гадоў, я попросил ее не вяртацца, потому что не хотел, каб мяне шантажавалі яе свабодай. Вот. А мяне шантажавалі чым толькі не шантажавалі, каб я подписал заяву о помиловании. Ну что ж, скажем так, мне шкада, что я могу рэдка яе бачыць, а зараз за это коронавіруса яе, кажуць, внукаў уже не здольны пабачыць. Але я думаю, гэта яе права, яе выбар дарослага чалавека. І шчыра кажу, што гэты яе выбар, ну, у пэўнай ступені пазбавіў мяне вот такой сітуацыі вельмі драматычнага выбара. А калі вы гэта не разумееце, спрабуеце спекуляваць на гэтым, ну что ж, ну, значит, вы просто этого не разумееце. Васіль Світка просіць перадаць Статкевічу, што ён адзін з апошніх, каму вераць беларусы. Ну, было б, конечно, прыемна пачуць, што вераць усе беларусы. Ну, можа быть, гэта і не так, але шмат хто верыць сапраўды. Вот перадаю спадару Міколу, Дзякую. што верыць. Дзякую, прыемна. Буду спрабаваць спраўдзіць. Можете яшчэ верыць маёй камандзе. Железные люди. Костя Церэхін пытаецца, ці выпрацоўвае каманда Статкевіча больш прадбачлівую у параўнанні з апошнімі гадамі стратэгію наконт патэнцыйнай плошчы 2020, ці вывучаеце апазіцыйны досвед іншых краін: Арменіі, Украіны, Расіі? Безумоўна, і беларускі, і армянскі, і іншых краінаў. Мы вывучаем гэты досвед, як вывучае яго наша ўлада. Вось, але я кажу, што наша галоўнае спадзяванне на тое зараз, што ресурс улады закончваецца. Закончваецца эканамічны ресурс, геапалітычны, праз сваіх там палітолагаў они это прызнаюць уже самі. Бо эканамічны крах, ён вось-вось уже хутка. Таму Лукашенко і спяшаецца з гэтымі типа выбарамі, так іх аб'явіў, незважаючы на пандэмію, каб, пакуль яшчэ не абвалілася ўсё, паспець сябе перапрызначыць з тымі, хто выжыве. Вось. Вось. Так што гэты патэнцыял, ён вельмі малы застался. А зараз Лукашенко добил, доел свой маральны патэнцыял, потому что, ну, чистая амаралка і ну, некае вар'яцтва з яго боку. Так что вот гэта асноўнае. Бо калі ва ўлады ёсць такога тыпа патэнцыял вялікі і на гэты патэнцыял утрымліваецца ім і цэментуецца ім сілавая структура, то з ёй цяжка што можна зрабіць. Зараз, калі мы здолеем арганізаваць працяглы, не аднамомант, а працяглы мірны масавы пратэст, то эта сістэма пачне валіцца. Лукашенко это ведае, таму он плевал на всякие законы, вот, и робіць, што робіць. Мы ведаем, нас не взяли в этот балаганчик, показали всему свету, что только нас боятся, але мы все ровно им покарыстаемся. 24 мая ў 12:00 у Мінску каля ўвахода галоўнага на Камароўскі рынок з вуліцы Харужай легальны пікет, мітынг нашего кандидата пратэсту. Прыходзьце, не пашкадуеце. Ну вось, як сцверджанне таго, что ну, не ўсе беларусы, можа быть, падтрымліваюць стратэгію, прынамсі, Мікалая Статкевіча, Надзея Богданович піша: «Калі б усе аб'ядналіся вакол аднаго, то, можа, і можна было б зрабіць рэвалюцыю, але не, Статкевич хоча всю увагу да сябе, як быццам ён працуе на Лукашэнку, і все гэта жесточайшая гульня». Так, вот и выкрыли вас, спадар Мікола. Ну вот, можно сказать, в корень узрела женщина. Але Но, ўсё ж таки пра ведаеце, аб'яднанне. Я ведаючы, што мяне не зарэгіструюць загадзя, так я запусціл 30, ну, реально было больш, 4 былі арыштаваныя, і у тым ліку сярод іх такі папулярны зараз, кажуць, чалавек, як Сергей Ціхановскі. Я от людзей пускал, кажуць, дапамагаючы іх, просячы сябру сваёй ініцыятыўную групу уступаць да іх у кандыдатамі прэзідэнта, саступала это галоўнае месца, а вы гаворыце. Я гатовы аб'ядноўвацца, яшчэ раз кажу, зусім жывым. І я працую з гэтым жывым, але калі я бачу нежывое, мёртвае і смярдзючае уже, То які сэнс з ім аб'ядноўвацца? Але зараз і ў іх нават у этого мёртвого есть шанец паказаць, что там і хоть нешта жывое засталося. Давайте разам ладзіць пратэст. Ось. Я показал усім, что реальная стратегія барацьбы толькі такая, толькі такая. Лукашенко это признал. А хто хоча пагуляцца зноў в этом цирку, ну что ж, мы не можем забараніць. Толькі просьба астатнім: не вядзіцеся, не рабіцеся дурнейшымі за клоуна. Ольга Драздоўска абвінавачвае вас у тым, что вы не думаеце про людзей, якіх клічыце на плошчу на акцыі пратэста. Ну вот сапраўды, да прыкладу, прыходзіла до нас у эфир Ганна Канапацкая, я ў яе спытаўся, ці гатовыя вы павесці людзей на плошчу адстаиваць вынікі галасавання, да прыкладу. Яна сказала: «Я сама пайду, калі людзі пойдуць туды, але заклікаць не буду, таму что я не магу іх абараніць потым, калі будзе разгон, суды і гэтак далей». У вас стратэгія на гэтай ёсць? Вот вы можете абараніць тых, хто адгукнецца на ваш заклік і прыйдзе? Адказ Канапацкай — это тыповая отмазка тых, хто не хоча рэальна змагацца, хто пагадзіўся на ролю клоуна у балаганчыку Лукашэнкі. Вот калі толькі пачынаюць такое казаць, як быццам бы людзі некія там дурныя, не разумеюць, куды і што яны, на што яны ідуць. Чалавек кожны робіць выбар, усе ведаюць, дзе мы жывем. І людзі, калі робяць выбар ісці, то значыць, яны думаюць пра краіну, сваіх дзяцей, свой народ. Я ўвесь час про это думаю. Таму я заклікаю, каб выходзілі ратаваць сваю краіну. Потому что я думаю про яе, про свой народ. І я, даруйце, яшчэ не было ніводнага выпадку, каб нехта атрымаў менш і выцерпел менш, чым я. Я іду наперадзе, я не хаваюся за людзей. І я бяру удар на сябе. Калі вы назовеце некага іншага, хто больш сядзел там, каго больш арыштоўвалі і душылі там яго, яго блізкіх, дзяцей нават з краіны, кажуць, выгналі. Калі назавеце іншага з удзельнікаў маіх акцый, то не назавеце іх. Менавіта таму, што я думаю пра людзей, таму што мне шкада наш народ. Таму што я сам належу да этого народа. Я такі, як ён, я разумею тых людзей, іх страхі, іх матывы, іх клопаты. Просто я ў сабе гэты страх за сябе асабіста уже задушыў і стараюся дапамагчы іншым. А няма за тысячагоддзі, а мо десяткі тысяч гадоў не прыдумана іншых рэцэптаў змагання са страхам чалавека, як асабісты прыклад і трэніроўка. Я вам показываю і трэнірую. Недзе так. Ну вось следам за тым, что вас абвінавацілі у тым, что вы працуеце на Лукашенко жесточайше, зараз вас абвінавачваюць у тым, что вы працуеце на ФСБ. А стары Моисеевич Габрэй, я думаю, что вы сустракалі яго ў фейсбуку, Не. патрабуе, каб я спытаўся, чаму Статкевич браў грошы ў Москве на выборы 2010 года. Спытайце у Статкевича, чаму ён сябруе з Медведчуком ва Ўкраіне. Першае, наконт агента ФСБ. Зноў неправда. Я прызнаюся, агент Доминиканской Республики, выше себя на родину на месяц. Кем толькі не рабілі, таму что іншыя свядома, іншыя несвядома. Ну, свядомыя по загаду, это зразумела. Постоянно там был, добра был агентом там Лукашенко, теперь уже там Путина. Несвядомо это дискредитация. А многие люди, і шчыра нават, не многие, некаторые так называют. Чаму? Таму что кожны глядзіць по сабе. Человек глядзіць, думае: «Цяжка признаться себе, но я же так не могу. А я же, конечно же, не хуже его». Любой мужчина так лічыць, что он, кажуть, не горше за іншого. Ну, значит, тогда, конечно же, он агент. Потому что я так не могу, а он может. Вот. Теперь наконт российских грошай. Вот. Нават беларуская КГБ в 10-м годзе не абвінаваціла мяне ў атрыманні расійскіх грошай. Уже, даруйце, вы іх пераплюнули. Я памятаю, я там паказанняў не давал, калі арыштавалі. Я там справу, калі чытал, яны ўсе кучкі сабраліся, это следчыя, хоть поговорить, бо ж там ніводнай паперы не подписал. «Николай Викторович, скажите, ну зачем же вы на выборы пошли без денег?» Я кажу: «Як без грошай? Мне Чермошина дала». І кажу: «У меня были замежныя грошы. Вы просто прозевали». Мне было замежнае фінансаванне з Германіі. Вот вы просто это, оперативные переводы поглядите. Мне моя дочка Катерина со своих накоплений сціплых, она в докторантуре училась, 2000 евро назбирала, она нешта купить хотела и прислала. А вот мое замежное финансование. Медведчук, ну, был знаёмым там, по-моему, там по конце 90-х, у нулявых годах с таким палітыкам, які ўзначальваў Сацыял-дэмакратычную партыю Украіны. Потым ён, кажется, уже не был з ім знаём, калі выявілася яго палітыка, был з другімі украінскімі сацыял-дэмакратамі, а потым украінская сацыял-дэмакратыя, на жаль, вельмі, вельмі здрабнела, таму што імкнуўся мець з левацэнтрысцкімі партыямі кантакты у суседніх краінах, таму што это важно ведаць, что там адбываецца, ну, вот, з першых вуснаў. Есть механізм, пляцоўка для этого, сацыялістычны, сацыял-дэмакратычны, мы называем, інтэрнацыянал. Там все армяне с азербайджанцамі сварацца, палесцінцы с израильтянами и так далее. Медведчука там няма. Ну вось фрау А правароніла пастаўкі грошай, чемаданаў з грашыма з Германіі Міколу Статкевічу. Вот у нас тут цікавіцца, что там за гісторыя са спробай заразіць Ермошыну коронапсіхозам. Ведаеце, заўсёды шкада было Ермошыну. Думаешь, ну просто по тэлевізору нагаворыць сабе, зрабілася сімвалам фальсіфікацыі, хаця ж просто, ну, калькулятор по вялікаму рахунку. Несчастная там, ну, шчыра кажу, шкадую, як бацька, там несчастье ў сям'і, там мае спачуванні нават у этой сітуацыі якась, это, ну, трагедыя, как для маці сына згубіць, і адна засталася. Шкадавал, шкадавала, пасля гэта пачынаю думаць, а ці варта шкадаваць? Кажуць, что людзі с Альцгеймером робяцца вельмі шчаслівымі. Яны жывуць у сваім уже свеце со сваімі там радасцямі, трывогамі, несчасцямі. Этих несчасцяў, трывог усё робіцца ўсё менш, яны робяцца ўсё больш несапраўднымі. Магчыма, что это той самы варыянт. Спадар Мікола. Дарэчы, але там ёсць драматычны працяг. Вот там яна одну жанчыну узгадывала, назову я, это Лена Давыдова, урач з Гомеля. Яе сапраўды зрабілі яе хворы, але ўжо праз некалькі дзён пасля таго, як яна здала дакументы, яе там, у яе взяли пробу, і праз некалькі гадзін она уже была готова. Уяўляеце, людзі тыдзень-два чакаюць, а тут некалькі гадзінаў. Але она жыве ў прыватным доме, под воротамі она знайшла спецыяльную колбачку для проб і шпрыц. І вот зараз мы думаем, что было першым: або яе пробу заразілі пасля таго, як узялі, або да таго, як узялі. І вельмі зараз хвалюемся за Алену. Таму что гэтыя людзі подлыя людзі. Таму что я лічу Лукашенко подлым чалавекам і забойцам. Ён забівал, яго абвінавачваюць у этом. І адным чалавекам больш або менш. Мяне труцілі ў снежні мінулого года. Мяне падчас адбывання пакарання іхняга там труцілі таксама. Я ледзьве выжыў. І заразить человека коронавирусом, да, это любимая справа, я каюсь. Мы сочым вельмі за здароўем зараз Алены, хвалюемся за яе. Але а выпадак Ермошына, ну, паглядзіце самі, пачытайце. Не, думаю, дакладна Альцгеймер уже. Надзея Богданович ізноўку пытаецца, дакладней, выказвае сваё меркаванне: калі Бабарыка прайграе, будзе шмат недовольных, калі Статкевич даяднаецца да яго, то толькі выйграе. Дарэчы, шмат было таких вот, такія абразіліся на ваши словы про Бабарыку. Ведаеце што, у кожнага ёсць магчымасць сябе паказаць. Вот. Калі ласка, я вельмі рад был бы памыліцца, але яшчэ раз скажу: калі от просто чалавек, ведаючы эту систему, кажучы, ён цытавал там Сталина: «Неважно, как голосуют, как считают», он просто будет тупо выконваць гэтыя все стандарты і дойдзе до галасавання там это, а потым абразіцца, то сваю незадаволенасць ведаеце, куды вы падзенце? Уже поздно будзе быць незадаволеным. Зараз трэба нешта рабіць. Гатовы ён зараз нешта рабіць? Не гатовы? Тады все відавочна для мяне. Хуценька толькі, у нас ўжо фактычна не засталося часу. Ці будете вы абскарджваць рашэнне Верховного суда ў Міжнародным суде ААН? Я думаю, гэта ідэя, это не міжнародны суд, а камітэт па правах чалавека. Яго рашэнне не абавязковае. Па мне, уже там былі рашэнні, улада іх не выконвае. Але я думаю, что гэта ідэя, дзякуй за яе, таму что я думаю, что мы Верховны суд, это так званы Верховны суд, звернемся. Хадзіць туды я, безумоўна, не буду, хадзіць да гэтых клоунов в спадніцах на плечах, я их так і называю, калі яны мяне зацягваюць туды, менты, называю: «Хто вы такі? Вы для мяне клоун у спадніцы на плечах». Я не буду, але падамо заяву, падамо, няма праблему, хай адкажуць. Сапраўды, у суд ААН нармальная ідэя, дзякую, хай свет яшчэ раз даведваецца. Дзякуй вялікі, спадар Мікола. На жаль, у нас уже няма часу, но тым не менш усе каментары, яны ёсць, захаваюцца под усімі нашими трансляцыі, шмат на Ютубе, шмат у Фейсбуку. Спадар Мікола пасля іх прачытае, захоча, адкажа. Дзякуй вялікі. Дзякую вам. 24 мая ў 12:00 каля ўвахода на Кавароўскі рынок чакаем вас на легальны мітынг, пратэст. Мікола Будзем разам. Статкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце і глядзіце нас.